Кажуць, што ў Мінску пачатку 20-го стагоддзя самы папулярны танец быў ойра, і сёння мы яго вучым. Потым музыка меняется, и с правой ноги ойра, ойра. Потом стукать, да? Ойра, ойра. Ага. Потом плечом. Ойра, ойра. Другим. Ойра, ойра. Боком. Ойра, ойра. Такі танец? Так, перекрут. И все, початок. Ойра сапраўды быў папулярным на пачатку мінулага стагоддзя, але не ў тым варыянце, які мы выконваем зараз. Існуе версія, што такім ён стаў толькі ў сярэдзіне мінулага стагоддзя, калі ў Савецкім Саюзе ў процівавес заходняй культуры аб'явілі конкурс сваіх бальных танцаў. Такое бачанне народнага танца прапанавалі прыбалты. А якім жа сапраўды быў ойра ў канцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, калі ён і з'явіўся на Беларусі спачатку ў гарадах, а потым і на вёсках? Канешне, традыцыя не дазваляла такой блізкасці, якую мы бачым у гэтай версіі. Дакрананне замяшчала сінхроннае выцягванне нагі на насок абцас і заглядванне ў твар адзін аднаму. А вось паходзіць гэты танец з яўрэйскай культуры. Аб гэтым этнахарэографу Міколе Козенку расказалі самі беларускія носьбіты традыцыі. Гэты танец у іх на вечарынцы танцавалі і адразу танцавалі яўрэі. А от падавіце, якія назвы: ойра, войра, хойра, хора. І насельніку спадабаўся моладзі гэты танец, і таму з задавальненнем танцавалі. Прыйшоўшы ў беларускія вёскі, гэты танец яўрэйскага паходжання зазнаў значны ўплыў беларускай народнай харэаграфіі. У розных рэгіёнах былі свае адметнасці ойры. Часта яго выконвалі не толькі з воклічам ойра, але і пад прыпеўкі. Напрыклад, што за танец ойра, ойра, да чаго ж ты стройна, стройна. Сёння ойру вельмі любяць і ўдзельнікі танцавальных вечарын, якія ў клубным фармаце вывучаюць народныя танцы. Мне падабаецца танц, тому што ў танцы можна даведацца шмат пра чалавека, можна адкрыцца самому, можна іншых людзей разняволіць і аб'яднаць, і это так здорава, і людзі раскрываюцца, это прыемна, і проста пабавіць добры час. Што азначае тое самае ойра? Нікому не вядома. Що, зусім нікому? Ваша версія? Нешта добрае, нешта добрае. Далучайцеся.